Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі за яе межамі са студыі Еўрарада. У чарговы раз выбачаюся за невялічкую чарговую тэхнічную затрымку. Так здараецца, калі вельмі шмат эфіраў, праграмы ўсяго астатняга, таму галоўнае, што вы нас дачакаліся, і наш эксперт, наш суразмоўца разам з намі. Я рады вітаць кіраўніка агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валерія Кавалеўскага. Добрый день, спадар Валера. Добрый день, спадар Зміцер. Ну, вы звярнулі, я зараз звяртаюся до наших слухачоў і гледачоў, што спадар Валер не по традыцыі, не ў студыі, як мы гэта любім, а по зуме подключыўся, і адкрыем сакрэт. По зуме ён подключыўся, таму што знаходзіцца, ў чарговы раз знаходзіцца з працоўным візітам у ЗША. І наколькі я разумею, зараз ужо перабраўся з Нью-Йорка ў Вашынгтон. Зараз в Вашынгтоне. Давайте тады з гэтага і пачнем. Якія мэты візіту гэтым разам? Што там было цікавага, адметнага у Нью-Йорку, і што зроблена ці плануецца яшчэ зрабіць у Вашынгтоне? Так, сапраўды, паездка пачалася з Нью-Йорка. Там я працаваў разам з Вольгай Гарбуновай. І это як удзельнікі кааліцыі за вызваленне палітвязняў у Беларусі. Мы час ад часу наведваем Злучаныя Штаты, Нью-Йорк і Вашынгтон. Гэта нашы абавязковыя прыпынкі. Галоўнае мерапрыемства ў Нью-Йорку гэтым разам было такі палітычны форум высокага ўзроўня, які праводзіцца штогод, і прысвечаны ён тэме мэтаў устойлівага развіцця. Все краіны падпісаліся пад гэтыя мэты ў розных галінах, і вось у гэтым годзе Беларусь рабіла такі дабравольны агляд таго, які прагрэс назіраецца у нашай краіне. Грамадзянская супольнасць зрабіла альтэрнатыўны даклад, дзе сабрала наяўную інфармацыю і прыйшла да нейкіх высноваў і зрабіла рэкамендацыі. Наша кааліцыя за вызваленне палітвязняў працавала менавіта над трэцім параграфам, прысвечаным пытанні медыцынскай дапамогі ці доступа да медыцынскіх паслугаў, менавіта тое, што тычыцца палітвязняў у турмах. І мы разумеем, што гэтая сітуацыя вельмі сумная, бо ўжо 13 чалавек загінулі, і многія з іх загінулі менавіта праз тое, што не атрымалі своечасовую медыцынскую дапамогу. Мы таксама бачым, як выглядаюць людзі, якія толькі што выйшлі з турмаў, якія яны знясілены, якія яны худыя, і бачна, што з імі абыходзіліся вельмі кепска. І гэта тая тэма, якую мы абмяркоўвалі. Мы правялі спецыяльнае мерапрыемства, прэзентацыю гэтай справаздачы альтэрнатыўнай разам з прадстаўнікамі грамадзянскай супольнасці. Місія Германіі прыняла нас, Люксембург і Італія падтрымалі гэтае мерапрыемства. Пасля ўжо на афіцыйным узроўні, калі прадстаўляла Рэспубліка Беларусь сваю справаздачу, то прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці таксама маглі зрабіць свае каментары. І тут вельмі важна, што падчас гэтага выступу было сказана, што вельмі важна, каб аднаўляўся дыялог паміж дзяржавай і грамадствам, грамадскай супольнасцю. Бо мы разумеем, што у сучаснай дзяржаве немагчыма, у сучаснай краіне, у сучаснай мадэлі дзяржаўнага кіравання немагчыма бачыць усе праблемы. Таму так важна, каб грамадзянская супольнасць аднаўляла сваю дзейнасць, каб яна бачыла тое, што не могуць бачыць чыноўнікі, каб яна знаходзіла шляхі вырашэння такіх праблем. Тое, што мы яшчэ гаварылі ў Нью-Йорку на гэтых мерапрыемствах пра тое, што неабходна аднаўляць праграмы ў сацыяльнай сферы у Беларусі, праграмы тэхнічнай дапамогі, прывозіць экспертаў, якія могуць дапамагаць спраўляцца з тымі праблемамі, з якімі сутыкаюцца ў першую чаргу людзі ў турмах. Гэта гаворка вядзецца пра менавіта доступ да медыцынскіх паслугаў. Але таксама, калі мы кажам пра нацыянальны маштаб, то мы разумеем, што пасля 2020 года многія такія праграмы проста былі ліквідаваныя, скасаваныя менавіта заходнімі краінамі, тымі краінамі, якія доўгі працяглы час дапамагалі беларусам выпрацоўваць механізмы, будаваць сістэмы, спраўляцца з тымі праблемамі, якія у Беларусі існуюць. Ад 2020 года такая дзейнасць прыпыненая ў значнай ступені. Цяпер прыйшоў час падумаць пра тое, як гэта рабіць, бо ўсё ж такі ў Беларусі па-ранейшаму жывуць мільёны, і яны сутыкаюцца кожны дзень з рознымі праблемамі, і да гэтых праблем ёсць рашэнне.
Гэта казаць пра мэты ўстойлівага развіцця. Так. Але, канешне, адна з самых нашых галоўных мэтаў гэта абмеркаванне шляхоў для вызвалення палітвязняў у Беларусі і ў Нью-Йорку і ў Вашынгтоне. Гэта была цэнтральная тэма, асабліва пасля візіта Келага ў Менск, яго сустрэчы з Александром Лукашэнкам. Мы бачым, што ёсць пэўны разварот, ці, скажам так, у значнай ступені спрагрэсіравалі абодва бакі у гэтым напрамку. Гэта выклікае значную цікавасць у еўрапейскіх партнёраў, таму што Злучаныя Штаты фактычна сталі лідарам па вырашэнні беларускага крызіса. Хоць Беларусь не з'яўляецца амерыканскай нацыяй, з'яўляецца еўрапейскай, тым не менш амерыканцы ў гэтым сэнсе зноў ідуць наперадзе, і для нас гэты прыклад вельмі важны, падтрымаць яго і справай, і словам. Калі казаць пра вызваленне палітвязняў, працягнем гэтую тэму і працягнем яе менавіта вот з вашых сустрэчаў, дакладней аднаго з удзельнікаў вашых сустрэчаў, з кім вы сустракаліся. Тут акурат такі да месца звярнуць усіх наших слухачоў і гледачоў да сацыяльных сетак агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Да прыкладу, я вот пра усе апошнія навіны дзейнасці агенцтва, ну і кааліцыі таксама даведваюся пра телеграм-канала агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва, таму раю ўсім таксама подписываться, каб быць у курсе. Ну і безумоўна, каб не пропускать наши стрымы с Валерием Ковалевским, подписывайтесь на YouTube канал Еврорады, ставьте свои подабайки, натискайте на звоночек, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна, ну і падтрымлівайте нас таксама, калі для вас гэта бяспечна. Ну і ёсць такая магчымасць і жаданне, функцыя падтрымки можна вот убачыць у нас на YouTube канале. Дарэчы, таксама трошечку адхілюся, я звяртаюся ізноўку да наших слухачоў і гледачоў. Мы падтрымліваем збор, які абвесціў полк Кастуся Каліноўскага на падтрымку, на медычную дапамогу двум ваярам, якія былі параненыя под Бахмутам. Вось ужо цягам года іх лекуюць, ну пакуль яны у цяжкім стане і неабходная падтрымка. Дарэчы, іх лекуюць у ЗША. Вот хацелася б, конечно, каб нейкім чынам ўсё ж таки гэтая падтрымка сталася. Так вось, вы сустракаліся і ёсць адпаведнае фото у якасці доказа с Крыстофером Смитом. Это той палітык ЗША, візіт якога стаў таким першым публічным доказам таго, што перамовы паміж Вашынгтонам і Мінскам адбываюцца. Падчас гэтай размовы з ім, тэмы палітвязняў, ці атрымалася нейкую інфармацыю здабыць наконт таго, на якім этапе зараз гэтыя перамовы, ці ёсць спадзевы, што будуць чарговыя вызваленні? Так, конечно, сустрэча с Крыстофером Смитом была вельмі важной для нас, она была цэнтральная ў Вашынгтоне. Ён все ж таки чалавек, які непасрэдна займаецца беларускай тэматыкай у Вашынгтоне. Я б сказаў, што ён зараз для нас чалавек нумар адзін у сістэме дзяржаўнай, у выканаўчай сістэме Злучаных Штатаў. Вельмі добра валодае сітуацыяй, і ўжо на працягу года менавіта ён з'яўляецца таким архітэктарам палітыкі вось гэта перамоўнага працэсу паміж Беларусю і Злучанымі Штатамі. Зрабіў вельмі выдатную прафесійную працу тым, каб выбудаваць гэты працэс, каб гэта былі неаднаразовыя нейкія сустрэчы для абмену меркаваннямі, а каб гэта вяло ў пэўным напрамку. І тое, што ад пачатку гэтага года Крыстофер Смит ужо некалькі разоў быў у Беларусі, сустракаўся з Лукашэнкам неаднаразова, гэта таксама вельмі важна. І мы бачым, што Лукашенко яго прымае таксама з пэўнай ступенню упэўненасці, што ён можа давяраць яму як партнёру. І гэта тое, што вельмі важна для поспеху самого працэса, каб быў гэты давер, каб трымалі слова з абодвух бакоў. Я так разумею, што абодва бакі ў гэтым сэнсе могуць разлічваць адзін на аднаго менавіта ў гэтай размове. Мы разумеем, што ўсё вельмі непроста ў Беларусі, і працягваюцца рэпрэсіі, працягваецца падтрымка вайны супраць Украіны, але менавіта ў гэтай тэме гуманітарнага трэка вызвалення палітвязняў тут Злучаныя Штаты, Мінск і Вашынгтон дасягнулі пэўнага ўзроўню даверу, і гэта таксама трэба цаніць.
Як я зразумеў з гэтай размовы, тое, што працэс працягваецца, мы бачым пэўная паўза утварылася зараз, нібыта нічого не адбываецца, але насамрэч гэта работа працягваецца. Якраз мы сустракаліся з Крыстафером Смітам 21 ліпеня, это быў роўна месяц пасля таго, як адбыўся сам гэты візіт Келага, і тут вельмі важна разумець для нас, што гэты працэс працягваецца, што ёсць аптымізм датычна таго, што гэты вынік будзе дасягнуты. Тут ужо іншае пытанне пра тое, што мы можам рабіць, грамадзянская супольнасць, апазіцыйныя палітыкі, як яны могуць падтрымаць ці рэагаваць на гэтыя працэсы. На мой погляд, вельмі важна зараз праяўляць стрыманасць, не кідацца непрадуманымі заявамі, не спрабаваць уплываць на гэты працэс і нейкім чынам прыпісваць сябе да гэтага працэсу, бо я ўпэўнены ў тым, што ёсць досыць высокі ўзровень імунітэта і ў Вашынгтоне, ў Менску да таго, што такія спробы будуць падрываць гэты працэс, уплываць на яго нейкім чынам, але тым не менш мы гаворым пра тое, што па-ранейшаму сотні людзей знаходзяцца ў турмах і трэба працягваць працу па іх вызваленню. Нельга кідацца нейкімі заявамі, якія могуць тым ці іншым чынам паўплываць на гэты працэс, правакаваць адзін з бакоў да таго, што гэта можа нейкім чынам негатыўна паўплываць на працэс вызвалення. Дарэчы, можа быць, патлумачыце, ці скажам, ёсць інфармацыя. Учора ў мяне быў у эфіры былы палітвязень, наш калега, журналіст Ігор Карней. І я з ім таксама задаў яму вось гэтае пытанне, ці сапраўды былі просьбы з боку, я не ведаю, там ЗША, дыпламатаў ці ад іншых нейкіх сур'ёзных людзей, каб пасля адразу вызвалення вось гэтая група, можа быць, пэўны час не асабліва выступала ў СМІ, каб не нашкодзіць. Сярод іншага, Ігор сказаў так, што былі размовы пра тое, што вось следам за нашай групай магчымае хуткае вызваленне яшчэ наступнай групы, магчыма, нават большай. І ён кажа, што месяц прайшоў пасля нашага вызвалення, а ніякіх нават сігналаў, размоваў, што рыхтуецца новая група, да вызвалення няма. І я не ведаю, кажа, ён звязваць гэта, не звязваць там з пэўнымі выказваннямі і гэтак далей. Так вось, можа быць, у вас ёсць адказ на гэта пытанне. Ці сапраўды рыхтавалася, ці сапраўды паўплывалі зараз выказванні на тое, што не выйшлі, ці гэта проста такія меркаванні, якія не маюць пад сабой ніякіх доказаў? Все ж таки я удакладню, што 2 ліпеня, ужо пасля таго, як быў вызвалены Ігор Карней і 13 чалавек, было вызваленне праз памілаванне. У Беларусі 16 чалавек выйшлі. Напярэдадні 3 ліпеня, Дня незалежнасці Беларусі. Ён адзначыў гэта і сказаў, што гэтыя людзі напярэдадні 3 ліпеня яны выйшлі по-любому. Гэта не тычыцца перамоўнага працэсу. Ён так мяркуе. Не тычыцца гэтага перамоўнага працэсу. Так, я хацелася б, конечно, сказаць, што людзі будуць выходзіць по-любому, але мы разумеем, што гэты працэс быў вельмі няроўны за апошні год. І былі перыяды такіх даволі моцных перапынкаў у гэтым працэсе. Я нагадаю, напрыклад, што на пачатку гэтага года, калі Крыстафер Сміт якраз такі прыязджаў у Беларусь і вывез з сабой 3 чалавек, тады на працягу 3 месяцаў нікога не выпускалі, амаль 3 месяцаў. Гэта была такая вельмі нервозны час, што адбываецца. І тут сапраўды можна звязаць гэта, напрыклад, з нейкімі падзеямі, з нейкімі заявамі ці спробамі там выкарыстаць гэты момант, калі мы ўзгадаем, што менавіта ў той дзень у вызваленні пэўныя палітыкі спрабавалі сфотографироваться, записать видео там с вызваленными людьми, казали про то, что мы тут уплываем, мы удзельнічаем, з нами консультуюцца. Хто ведае, магчыма, гэта і была рэакцыя на падобныя спробы, на падобныя безадказныя дзеянні з боку Мінска, бо ўсё ж таки прымаюцца рашэнні аб вызваленні менавіта ў Беларусі. Менавіта Лукашенко, як мы разумеем, ён прымае гэтае фінальнае рашэнне. Таму хто ведае, мы можам там размаўлялі з гэтымі палітвязнямі амерыканцы ці не, перадавалі гэтыя паведамленні ці не, але мы разумеем, што працэс вызвалення палітвязняў у Беларусі гэта вельмі далікатны працэс, і тут трэба кіравацца, абавязкова трэба кіравацца любому, што ты можаш зрабіць, каб дапамагчы, і што ты можаш не рабіць, каб не нашкодзіць гэтаму працэсу.
Мне здаецца, што гэты фільтр не заўсёды працуе. І некаторыя палітыкі просто кідаюцца заявамі дзеля таго, каб палітызаваць гэты працэс, каб сябе прыстроіць да гэтага працэса. Якія тут плюсы палітычныя можна здабыць, мне складана сказаць, таму што менавіта адсутнасць прагрэса ў вызваленні палітвязняў стала такой чорнай меткай для ўсяго дэмакратычнага руху і ў асаблівасці для Святланы Ціханаўскай, для яе структур, бо фактычна нічого не было зроблена дзеля таго, каб вызваляць людзей да мінулага года. А тое, што было ўжо зроблена, гэта рабілася іншымі людзьмі. І на сённяшні дзень таксама робіцца не дэмакратычным рухам, а робіцца ці палітычнымі структурамі, а робіцца менавіта замежнымі партнёрамі. То бок у гэтым працэсе, калі ты не можаш дапамагчы, то прынамсі не рабі нічога, што можа нашкодзіць гэтаму працэсу. Але замежныя партнёры, калі так цынічна падысці да гэтага пытання, яны робяць гэта дзеля сваіх нацыянальных інтарэсаў, кіруючыся імі, ці кіруючыся тым, што трэба адстойваць дэмакратычныя каштоўнасці, што яны такія хорошыя. Не, тут, канешне, яны кіруюцца і нацыянальнымі інтарэсамі, яны таксама прыслухоўваюцца да тых актараў, якія дзейнічаюць на сённяшні дзень, грамадзянская супольнасць, палітыкі беларускія, якія кажуць пра тое, што трэба вызваляць людзей. Сапраўды, гэта тое, што надае энергіі, тое, што іх рухае ў гэты бок, але разам з тым недастаткова сказаць проста вызваляйце палітычных зняволеных, гэта наш прыярытэт. Трэба яшчэ думаць пра тое, а што можа дапамагчы вызваліць гэтых людзей. І мы разумеем, што ў размове з Лукашэнкам немагчыма абысціся без кампрамісаў, без нейкіх практычных крокаў. На сённяшні дзень не кожны у дэмакратычным рухе, не кожны палітык апазіцыйны гатовы да такой размовы, што мы гатовыя да кампрамісаў. Ці гэта будуць нейкія палітычныя крокі, інфармацыйныя крокі, ці гэта будуць дыпламатычная некая дзейнасць ці прыпыненне санкцый дзеля таго, каб людзі выходзілі. Я бачу, што палітычныя структуры спрабуюць падцягвацца за рэальнасцю, то бок мяняецца іх наратыў, мяняецца іх рыторыка, але гэта вітрына, за ёй пакуль што пустата, пакуль што яны не гатовыя да таго, каб гэтыя кампрамісы рабіліся ўжо сёння. Па-ранейшаму пасыл такі: спачатку вы вызваляеце ўсіх палітвязняў, пасля вы спыняеце ўсе рэпрэсіі, а пасля мы пачынаем размову пра тое, як прыпыняць санкцыі ці здымаць санкцыі. Гэта нерэалістычная формула, мы пра гэта казалі ўжо вельмі даўно, што гэта не спрацуе. Спрацуе размова сёння і зараз і тут. Што можна зрабіць дзеля таго, каб знайсці гэты кампраміс, каб былі ўлічаны і інтарэсы Мінска, і інтарэсы беларускай грамадзянскай супольнасці, каб людзі працягвалі выходзіць. Невялічкае ўдакладненне, потым гэтую тэму я хацеў бы працягнуць яшчэ. Вы сказалі, гаворачы, распавядаючы пра мерапрыемства ў Нью-Йорку, пра неабходнасць і пра так, каб распачалась дыялог грамадзянскай супольнасці і дзяржавы. Мелась на ўвазе ўсё ж таки беларуская грамадзянская супольнасць і дзяржава, на чале якой зараз стаіць рэжым Лукашэнкі. Штосьці падобнае пра неабходнасць, пра нейкія сігналы і казала ў інтэрв'ю і нам, і нашим калегам з люстэрка ваша каляжанка Тацяна Хоміч. Ўсё ж таки, патлумачце мне, дзе вы бачыце нейкія сігналы, што ўвогуле на гэтую тэму можна гаварыць, разважаць, дзе якія сігналы падае рэжым, што у дзяржавы ёсць нейкая, нават можа быць намёк на гатоўнасць нейкай супрацы з грамадзянскай супольнасцю? Сапраўды, сігналы вельмі кепскія, сігналы адмоўныя, хутчэй працягваюцца рэпрэсіі, ніякіх умоваў для дзейнасці грамадзянскай супольнасці, арганізацыі грамадзянскай супольнасці ў Беларусі на сённяшні дзень фактычна не існуе. Гэта не азначае, што там грамадзянская супольнасць адсутнічае ці адсутнічае іх дзейнасць. Я думаю, якраз такі наадварот. Прыкметы гэта ёсць і людзі, якім не ўсё адно, якія гатовыя працаваць над гэтымі праблемамі. Але тым не менш, гэта не азначае, што мы мусім адмовіцца ад самой ідэі гэтага дыялога, бо менавіта гэтая сувязь паміж грамадствам і дзяржавай, гэта неабходная перадумова дзеля таго, каб краіна сама была здаровая, каб яна развівалася, каб яна своечасова выяўляла праблемы,
і каб з гэтымі праблемамі спраўлялася. Так, на сённяшні дзень Менск не гатовы да гэтага, мы бачым, але это не азначае, што сама па сабе ідэя заганная і што мы павінны спыніцца ад таго, каб рабіць такія заявы, такія заклікі. На мінулым тыдні гэты заклік прагучаў ужо ў сценах Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. Я скажу, што такія заклікі да дыялогу яны таксама не вельмі часта прыходзяць з боку і грамадзянскай супольнасці, і тым больш палітычных структур. Гэта часцей абыходзіцца проста выкладаннем фактаў таго, што ў Беларусі ўсё вельмі кепска, што рэжым павінен быць пакараны, што кожнае трэба прыцягнуць да адказнасці, заходзяць і там у тэму таго, што рэжым павінен быць ліквідаваны. І гэта не тая аснова, якая прывядзе нас да размовы. Я не кажу нават пра сам дыялог, бо дыялог гэта ўжо гучыць як больш такая сістэмная праца, размова, абмен меркаваннямі, пошук рашэнняў для праблем. Але хаця б таго, щоб была некая размова. Калі мы толькі прытрымліваемся вось такого агрэсіўна варожага падыходу да таго боку, то, конечно, і рэакцыя будзе адпаведнай. Таму, менавіта таму у нашай вось гэтай формуле па вызваленні палітычных зняволеных першым пунктам стаіць больш умераныя камунікацыі. Гэта не азначае адмову ад крытыкі рэжыма, адмову ад таго, каб падсвечваць тыя факты злачынства, якія адбываюцца ў Беларусі. Але калі ёсць вельмі вострае жаданне кінуцца нейкай пустой пагрозай, то падумаць двойчы перад тым, каб гэта рабіць, бо калі гэта не прывядзе да нейкага выніку, калі за гэтым не будзе працягу, то гэта можа стаць проста нагодай для таго, каб пашлі новыя арышты ў Беларусі. І ці гэта можа быць нагодай, каб Лукашенко яшчэ больш кансалідаваў эліты вакол сябе. Таму стрыманыя, адказныя камунікацыі – гэта то, з чаго пачынаецца гэтая праца. Спадар Валер, трошечку у бок, трэба ўсё ж таки паспрабаваць вас раскусіць. Тым больш, што вы ведаеце, і гэта для вас не сакрэт, што пасля таго, як вы пачалі прасоўваць менавіта гэтыя тэзісы, гэтую павестку, вас аднеслі да катэгорыі адбельвацелей рэжыма. Кшталту каментара: нармалізацыя рэжыма Лукашэнкі, дзякую, што не хаваецеся. Гэта для вас не сакрэт, гэта вы ўжо ўсё ведаеце і без мяне. Я просто читаю два каментары, якія как-то раз і склаліся ў мяне ў адзін. І я зрабіў пэўныя высновы. Можа, ўсё так кажется правдой. Читаю один. Алекс Маркин пишет: политзаключенные, тем более тесно связанные с Белгазпромбанком, всего лишь предлог. До них Ковалевского нет никакого дела. Спросите, кто его на самом деле послал в США. И читаю другі каментар от нашага прыхільніка Нурла, які пытаецца: пытанне, якое ніколі не агучваецца. Якія былі стасункі у спікера з сынам Лукашэнкі? Тое, што «Привет, пока» чулі, можа, нейкія дробязі распавядзе. Я пачытаў гэтыя два каментары і так зразумеў, вас, відаць, все-таки Віктор Лукашенко скіраваў налажваць сувязі і прасоўваць ідэю перагортвання старонкі. Да, цікаве такое экспрэс-расследаванне і экспрэс-высновы з двух каментароў. У Злучаныя Штаты мы самыя сябе паслалі. Я маю на ўвазе Вольга Гарбунова, Тацяна Хоміч, мы абмяркоўваем нашыя планы, мы вызначаем прыярытэты, мы думаем, якім чынам мы будзем прасоўваць нашыя пасылы. І в этом сэнсе Злучаныя Штаты ў цэлым это вельмі важнае месца для працы. Нью-Йорк і вось гэтая падзея, палітычны форум высокага ўзроўню, гэта тое самае месца, калі трэба быць тут, тым больш, што ў нас быў гатовы прадукт. Вось гэты альтэрнатыўны агляд па мэтах устойлівага развіцця. І у нас было жаданне партнёраў нас падтрымаць у гэтым, даць нам магчымасць выступіць, расказаць пра сітуацыю ў Беларусі. А што тычыцца адносінаў з Віктарам Лукашенко, насамрэч за гэты час нічого не змянілася. Апошні раз я яго бачыў ужо гадоў 20, можа, таму, ці размаўляў з ім, ці камунікаваў нейкім чынам. А ў самім універсітэце у нас былі такія прыяцельскія, проста як аднакурснікі адносіны, нічога больше. Там нейкі пэўны час мы займаліся спортам разам, але гэта было яшчэ на першым курсе, калі ён быў сынам дэпутата, а не прэзідэнта Беларусі.
Добра, давайте мы перайдзем да іншых тэмаў, якія ну можа быть яшчэ анонс зробіце, што яшчэ чакаецца цікавага у Вашынгтоне, ці можа быть на зваротным шляху, што варта было б на што звярнуць увагу? Не, насамрэч тут уже праца скончана. Зараз я тут застаўся некалькі дзён пабыць са сваім сынам, але тут будуць яшчэ нейкія сустрэчы з экспертамі. Гэта ўжо такія неафіцыйныя сустрэчы, але з інфлюэнсерамі, з экспертамі, тыя людзі, якія працяглы час займаюцца Беларусі, у тым ліку там у такіх каляўрадавых колах, ну але это ўжо не такая сістэмная праца, якая звычайна вядзецца. Ну і пасля вяртання ў Варшаву, і там падрыхтоўка да новага сезону. Маецца на ўвазе тое, што зараз будзе такое трошкі зацішша на працягу жніўня. Гэта не азначае, што праца прыпыніцца, не будзе нейкай дзейнасці, але зараз я думаю пра то, якія могуць быць менавіта там сустрэчы ці паездкі на працягу жніўня. Давайте тады можа быть агульнае такое пытанне, на якую мы давно нам звярталі увагу, што дэмакратычныя сілы ну атрымалася ідуць не адной плынню, а некалькі таких сваіх рэчышчаў, і кожная прасоўвае сваю павестку, і кожная са сваёй павесткай едзе да заходніх палітыкаў, партнёраў і гэтак далей. І вось вы зараз у ЗША, буквально перад вами быў прадстаўнік офіса Светланы Тихановскай Дзяніс Кучынскі. Ну і мы ведаем, што павестка, якую ён прасоўваў, людзі з якімі ён сустракаўся, а хадзілі вы прыблізна там па адных і тых жа калідорах, і блізкія людзі сустракаліся і з ім, і з вами. Як вы думаеце, ўсё ж таки не будзе у тых же самых амерыканскіх палітыкаў ці там чыноўнікаў пэўнага дысананса ў галаве, што ж все ж таки трэба, што хочуць, як бачуць сітуацыю і стратэгію дэмакратычныя сілы, калі вось прыехаў адзін, расказваў адно, прайшло 2-3 дні, прыязджае другі і расказвае, ну калі не супрацьлеглае, то ўсё ж таки адрознае. Да, сапраўды ёсць такая сітуацыя, і я б не сказаў, што гэта сітуацыя унікальная, бо нам казалі пра тое, што пасля 2020 года, што не было ніколі такога, каб у Вашынгтон прыязджалі з адным наратывам, з аднымі пасыламі нейкімі і заклікамі. Дагэтуль да таго часу заўсёды былі розныя меркаванні, розныя падыходы, і канешне для амерыканскіх партнёраў, ну в прынцыпе замежных партнёраў, больш зручна працаваць з адным меркаваннем. Але гэта не азначае таго, што яны не заўважаюць зменаў у кантэксце і ў палітычным кантэксце ў Беларусі, і ў той, што у дэмакратычным руху ёсць значныя змены, якія немагчыма ігнараваць. Тое, што прыйшла новая адміністрацыя ў Злучаных Штатах, это таксама фактар, які немагчыма не заўважыць і не ўлічыць. Таму я не абмяркоўваю тое, што тыя падыходы, якія ёсць у Светланы Тихановскай ці ў Дзяніса Кучынскага. Я говорю про тое, што мы бачым як правільны падыход, больш эфектыўны падыход да таго, каб вырашаць нашыя праблемы. І ў самім Вашынгтоне ёсць па-першае разуменне таго, што ёсць розніца ў падыходах, і ёсць таксама і досыць прыязная ацэнка гэтага, таму што гэта з'яўляецца працэсам, скажем так, параўнання, пераацэнкі таго, што адбываецца, прыходу да нейкіх новых эфектыўных падыходаў, бо нікому не хочацца рабіць весці палітыку, якая вядзе нікуды, якая не мае свайго пункта прызначэння, якая мы разумеем, што мы проста бяжым на месцы. На сённяшні дзень менавіта так і адбываецца, што працяглы час, асабліва гэта тычыцца еўрапейскіх краін. У Злучаных Штатаў перайшлі гэтую рысу, яны пайшлі далей. Яны зараз думаюць пра тое, якім чынам іх палітыка можа рабіць уплыў на сітуацыю ў Беларусі праз вырашэнне праблемы з палітычнымі вязнямі. І ў гэтым сэнсе я адчуваю сябе абсолютна комфортна і ўпэўнена, калі я размаўляю і з палітыкамі, і з экспертамі, заканадаўцамі пра тое, што адбываецца ў Беларусі і што трэба зрабіць дзеля таго, каб памяняць. Гэта не азначае, што гэтыя змены ў палітыцы яны будуць простымі. У любой дзяржаве гэта працяглы працэс, які вымагае ўдзелу многіх інстытутаў.
Ну але я думаю, што амерыканцы ўжо пайшлі далей, значна далей, чым нават пэўныя апазіцыйныя палітыкі ў Беларусі. Зараз апазіцыйным палітыкам Беларусі прыходзіцца проста даганяць іх. Зноў жа я казаў, што нават даганяючы гэты працэс, яны яшчэ не гатовыя да таго, каб памяняць змест палітыкі, бо гавораць там і зноў жа пра эфектыўную дыпламатыю, гавораць і пра дыялог, але калі адкінуць у бок гэтыя словы, то па-ранейшаму застаецца ціск, адказнасць, пакаранне для рэжыму, адсутнасць аніякіх кампрамісаў, адсутнасць ужывання такіх інструментаў як санкцыйны ціск дзеля таго, каб вызваляць людзей ужо сёння. Я вот зараз хочу першым перайсці да іншай тэмы, троху удакладніцца. Вы мне так хуценька написали тэму, якую хацелі б абмеркаваць, але я так не зусім до конца зразумеў, што канкрэтна мелася на ўвазе, тому что вы так пазначылі: добровольскі і воскресенскі, санкцыі і РФ, інтэлектуальная сумленнасць і вынік. Добровольскі і воскресенскі, дзе яны ў чым перасекаюцца? Воскресенскі камунікаваў з Судаленкам, праваабаронцам, праз яго даносіў свае меседжы. Добровольскі у нас быў у эфіры апошнім разам, даносіў іншыя меседжы. Дзе вы бачыце перасячэнне? Перасячэнне адзінае паміж воскресенскім і добровольскім, гэта суфіксы ў іх прозвішчах, іншых няма. Але тое, што я пачуў падчас эфіра вашага з добровольскім, гэта тое, што ён прыйшоў да такой вельмі простай высновы. Все тыя, хто выступаюць за зняцце санкцый сёння дзеля вызвалення людзей, яны з'яўляюцца прыхільнікамі ці рухаюцца ў русле тых наратываў, якія прапануе воскресенскі. Мне падалося гэта такой вельмі моцнай нацяжкай, скажэннем таго, што прапануем мы, спрашчэннем проста. І гэта ўжо таксама пытанне пра інтэлектуальную сумленнасць. Ці можам мы прыходзіць да такіх спрашчэнняў, калі мы разумеем, што вядзецца пра вельмі складаныя праблемы, якія не могуць вырашацца з простымі спосабамі, праз такое спрашчэнне. І калі казаць ужо пра інтэлектуальную сумленнасць, то трэба таксама адказваць на пытанні. Вы падрыхтавалі пераходны перыяд, рэформы, канстытуцыю, там заканадаўства зробленае, але вы не адказваеце на пытанне, як вы прыйдзеце да гэтага моманту, калі вы зможаце рэалізаваць усе гэтыя ідэі будучага. І там ці выйшла вось гэтая новая чырвоная папера, якая зноў жа гаворыць пра важнасць Беларусі у кантэксце бяспекі, рэгіянальнай бяспекі ва ўсёй Европе, але ніхто не гаворыць, якім чынам мы можам рэалізаваць гэтае бачанне. І дзе тут не хапае, на мой погляд, вось гэта інтэлектуальнае сумленне, адказаць на пытанне: так, гэта будучае, а што наконт сённяшняга дня, як мы можам прыйсці да таго моманту. І мы на гэтым, я бачу, што апазіцыйныя палітыкі на гэтым едуць ужо 5 гадоў, што яны абяцаюць будучае, але яны не расказваюць, не паказваюць, як мы можам прыйсці да гэтага будучае. І ў гэтым сур'ёзнае адрозненне той працы, якую вядзе наша кааліцыя, якую я займаюся сённяшнім днём. Яны могуць займацца будучым. Яны могуць маляваць яго, распісваць яго, рыхтаваць законы, канстытуцыі, праекты і гэтак далей. Але гэта пра будучае. А сёння ў нас ёсць вельмі сур'ёзны набор праблем, які застаецца незакрытым. Дзеля таго, каб мы рухаліся наперад да таго самого будучае, трэба іх сёння вырашаць. Вот я зразумеў, да, што вас пакрыўдзіла параўнанне з воскресенскім. Дарэчы, тут вот подлавілі гэты моманты наши гледачы, пишут: пересекаются с одной стороны Латынина и Арестович, а с нашей Ковалевский и Воскресенский. Вот так вот. Тут вас подкрыўдзіла не тое, что вы ідзеце ў рэчышчы Воскресенскага, а может быть это Воскресенскі в вашем рэчышчы? Ведаеце, не, мяне пакрыўдзіла не гэта. Мяне зачапіла, я б не сказаў, што гэта крыўда, мне зачапіла тое, што гэта сказаў Александр Добровольскі, якого я вельмі паважаю, які вельмі дасведчаны, вельмі разумны, вельмі сумленны насамрэч чалавек. І мне падалося такое спрашчэнне, такім вельмі неўласцівым для спадара Александра. Часам можа быць народная мудрасць, як кажуць, што не шукайце складанасцяў там, дзе можа быць все проста. Вот, можа, спадар Александр і пайшоў гэтым шляхам. Можа і так. Пытанне ўжо да яго. Добра. Давайте да іншай тэмы. Таксама вельмі такая балючая і сур'ёзная. Гэта сітуацыя вакол офіса Святланы Ціхановскай у Літве. Дакладней,
тыя выказыванні Сергея Ціхановская, якія да гэтага прывялі, што нават дэпутат літоўскага сейма звярнуўся да міністра замежных спраў з патрабаваннем пазбавіць офіс акрэдытацыі ў Літве. Наколькі, на ваш погляд, гэта сапраўды сур'ёзная сітуацыя? Ну, таму што, ну, так, простай мовай выказваючы, ўсё ж таки гэты дэпутат, ён да такой маргінальнай досыць групы палітыкаў адносіцца. Ну, выказаў, ну, дэмакратыя, мае права, але наколькі гэта ўсё ж таки можа быць сітуацыяй такой сур'ёзнай з не вельмі добрымі наступствамі? Да, тут, по-перше, трэба разобраться, что такое аккредитация, что это не тое самое, что регистрация. То бок, это не пагроза позбавить офис Светланы Тихановской юридичной регистрации в Литве. Это пагроза адабрать дыпламатычную аккредитацию при Министерстве замежных спраў, якая была нададзеная ў чэрвені 21 года. Зусім вось толькі яшчэ там астылі гэтыя пратэсты ў Беларусі, яшчэ тэма дэмакратычнай Беларусі была на перыядзе уздыма. Дык вось, я памятаю, я быў удзельнікам тых працэсаў, ну, прынамсі, у меншай ступені удзельнікам, у большай ступені, можа, сведкам гэтых працэсаў, бо я быў у офісе ў той час і займаўся дыпламатычнай працай, але было прынятае рашэнне у МЗС дамагацца такой акрэдытацыі. Быў прыняты закон сеймам, які ў той час рабіў такую акрэдытацыю для Тайваня і для ОСТ. Было чаканне таго, што гэтая дыпламатычная акрэдытацыя, яна падвысіць статус офіса, што яна дасць пэўныя прывілеі, пэўныя пратэкцыі для супрацоўнікаў, для самой этой юрыдычнай структуры. Там, допустим, магло весціся пра спрошчаныя нейкія інструменты для легалізацыі, то бок атрымаць дыпламатычны статус для супрацоўнікаў, ці там абарона карэспандэнцыі, абарона будынка там і гэтак далей. Ну, то бок мы гаворым ужо пра сапраўдную дыпламатычную акрэдытацыю. Але гэта ніколі не здарылася. Насамрэч. То бок гэта была просто дыпламатычная нота з МЗС, якая паведамляла пра гэта, але ніякіх наступстваў пазітыўных ні для офіса, ні для яго супрацоўнікаў ніколі не было. Магчыма, толькі Светлана Тихановская атрымала нейкія прывілеі ў гэтым сэнсе, але мне пра гэта невядома. Эта сітуацыя, эта інфармацыя заставалася закрытай. Але тое, што было сапраўдным негатыўным наступствам ад гэтай акрэдытацыі, это тое, што Мінск выгнаў усіх літоўскіх дыпламатаў з Беларусі. Гэта была вельмі вострая, вельмі балючая і, в прынцыпе, досыць адэкватная рэакцыя з боку Мінска. Ну, калі казаць ужо пра нейкія прынцыпы, традыцыі дыпламатычных зносінаў. Яны бачаць, што там умацоўваецца ўжо сапраўдны такі урад, які ставіць сабе за мэту звяржэння рэжыму. Ад гэта вельмі пацярпелі і двухбаковыя адносіны паміж дзяржавамі, паміж Літвой і Беларусю. Ад гэта пацярпелі, канешне, і консульскія паслугі, то бок беларусы меншай ступені маглі атрымліваць візы, там толькі адзін чалавек да гэтага часу працуе ва ўсёй амбасадзе. Што, канешне, ганебна, проста ганебна, калі мы кажам пра адносіны паміж такімі блізкімі краінамі, як Літва і Беларусь. То бок прайшло 4 гады, зараз мы аналізуем, што дала гэтая дыпламатычная акрэдытацыя офіса Светланы Тихановскай у Літве. 0 з пункту гледжання нейкіх пазітыўных наступстваў. З пункту негатыўных наступстваў вельмі шмат. Гэта пацягнула за сабой. Я ў гэтым сэнсе не бачу праблемы ў тым, каб пераглядзець гэтае рашэнне аб дыпламатычнай акрэдытацыі для офіса Светланы Тихановскай, бо гэта ніякім чынам не ўплывае ні на эфектыўнасць яе дзейнасці, ні на палітычны статус. Ну, просто гэта на сённяшні дзень такі сімвал, які нават і сімвалічна ні на што не ўплывае. Але ці можа да гэтага дайсці, калі гэта сапраўды сімвалічная такая вось нейкая штука, калі яе зняць, то ад гэтага вы, ну, как бы, можа што змяніцца ў станоўчым сэнсе, то навошта даваў-то гэта папярэдні міністр замежных спраў, зараз новы апазіцыйны, умоўна кажучы, да папярэдняй улады. Чаму ён выступіў зараз у падтрымку захавання гэтага статуса?
Ну, Літва можа прымаць свае рашэнні, і міністэрства замежных спраў, іх таксама ёсць свае лекалы, па якіх яны рухаюцца, свае каляіны, з якіх яны не могуць выскачыць, яны будуць імі кіравацца. Я выказваю сваё меркаванне. Менавіта як чалавек, які быў удзельнікам тых падзей, які мог пабачыць, ацаніць наступствы негатыўныя і пазітыўныя, я бачу, што гэта не прынесла нічога станоўчага, акрамя таго, што гэтым можна было размахваць і асцягам нейкім, казаць, паглядзіце, у нас тут дыпламатычная акрэдытацыя. Але у гэтым сэнсе таксама ёсць пэўныя такія моманты, ну не сказаць абсурда, але такія трохі дзіўнаватыя, тому што мы кажам пра палітычную сілу, якая прыехала з Беларусі ў выгнанне, яны атрымліваюць спецыяльны дыпламатычны статус. Чаму гэта дыпламатычны статус? Таму што это не дыпламатычнае прадстаўніцтва. Яно не кіруецца Венскімі канвенцыяй аб дыпламатычных зносінах. Няма ні статусу, няма ні напаўнення гэта. Это проста вітрына, зноў жа, за якой нічого не хаваецца ў практычным сэнсе гэта слова. То бок, сам такі статус, ён выглядаў як такі вельмі прыемны жэст для офіса Святланы Ціхановскай, але ў практычным сэнсе ён нічого не прынёс. Зноў жа, станоўчага нічога, а негатыўнага вельмі шмат. Яго адсутнасць на сённяшні дзень не памяняла б абсалютна нічога. То бок ніхто там у грамадзянскай супольнасці беларускай у выгнанні не гаворыць: мы не можам не слухацца Святлану, бо ў яе ёсць дыпламатычная акрэдытацыя Літвы. Гэта проста адсутнічае як аргумент. Пра гэта ніхто не думае, гэта ніхто не заўважае, гэта ні на што не ўплывае абсалютна. Калі гэта ўсё прымалася, вот гэтае рашэнне, вы ж як дасведчаны дыпламат, хоць не былі задзейнічаны ў працэсе, як вы кажаце, а былі сведкам, але вы як дыпламат маглі прадбачыць наступствы, вы тады нічога не казалі з гэтай нагоды? Не, ў той момант я казаў толькі адное: як мы будзем выконваць гэтае рашэнне, якія будуць у гэта пазітыўныя наступствы для офіса, для яго супрацоўнікаў, бо мы кажам пра той час, калі толькі-толькі захапілі самалёт у Ryanair з Романам Пратасевічам і Сафіяй Сапегай, калі пачынаецца гэты міграцыйны крызіс, калі ёсць немало прыкладаў таму, што для актывістаў, для палітыкаў можа быць нейкая пагроза з Беларусі. То бок тады быў досыць напружаны час. І былі спробы размаўляць з міністэрствам замежных спраў Літвы пра тое, якім чынам будзе выконвацца, чым будзе напаўняцца гэты статус. Мяне не дапусцілі наўпрост да гэтай размовы. Гэта рабілася праз адміністратыўныя органы офіса, праз людзей, якія кіравалі самім офісам як дырэктары. І гэта ні да чога не прывяло абсалютна. Сам Франак Вячорка заўсёды быў на кантакце з міністрам замежных спраў, і ці для яго гэта не было прыярытэтам, ці ён гэта не разумеў проста, як гэта працуе. Але зноў жа, гэта было пустышкай заўсёды. За гэтым нічога практычна не было. Ну і у любом выпадку, як вы кажаце, калі гэтага статуса не будзе, то гэта нічога фактычна і не памяняе. Абсолютно нічого не памяняе. То бок, офіс можа згубіць у нейкім сваім іміджавым сэнсе, што вось паглядзіце, у нас была гэтая акрэдытацыя, а цяпер яе няма. Але зноў жа, гэта не аргумент ні для кого, ні для грамадзянскай супольнасці, ні для замежных краін. Яны не пытаюцца там: а што у вас там з акрэдытацыяй? Нічого. То бок, гэта не тэма для размоў. Давайте, может быть, про имидж трошечку закранем. Да, вот я просто вярнуся все ж таки тое, что вось гэтыя зараз закиды, як з боку того ж самого депутата Сейма Літвы, так і іншыя закиды у СМІ, там, а колькі грошай Літва траціць на офіс, на утрыманне і Ціхановскай, там, чаму Ціхановская і Красуліна мову літоўскую не вывучылі і гэтак далей. Гэта ўсё стала, на ваш погляд, прычынай чаго? Вось некалькіх выказванняў Сергея Ціхановскага, дзесьці можа неасцярожных, а дзесьці можа нават і перакручаных. Ці ў чым прычына? Я думаю, что это 5 гадоў. 5 гадоў з такой прыхільнай палітыкі па Беларусі, тое, што рабілася і Літвой, і тое, што рабілася іншымі краінамі. Ёсць разуменне таго, што кантэкст моцна памяняўся. Ёсць таксама разуменне таго, што некаторыя рэчы проста не спрацавалі і, магчыма, ўжо ніколі не спрацуюць. І тут ужо пытанне пра тое, ці ўсё мы правільна робім, ці той стан адносінаў з Беларусю, ён насамрэч адэкватны і адпаведны нашым нацыянальным інтарэсам.
і што мы можам зрабіць у гэтай сувязі. І, канешне, яшчэ ад пачатку гэта ўсё яшчэ ў 21 і 22 годзе былі размовы пра фінансаванне, пра грошы, пра статус, а што вы тут робіце, а руская мова, а літвінізм і гэтак далей. То бок яно заўсёды прысутнічала на бэкграўндзе, заўсёды. Асабліва падчас выбарчай кампаніі ў мінулым годзе ў Літве было 5 выбараў, 5 раундаў галасавання. І, канешне, для літоўскіх палітыкаў беларуская тэма стала проста самай любімай тэмай, якую можна карыстаць як хочаш. І не ў добрым сэнсе, а менавіта ў кепскім сэнсе. То бок это палітызацыя, прывядзенне ўсё ў кантэкст бяспекі, нацыянальнай бяспекі Літвы, што беларусы раптам сталі вельмі сур'ёзнай пагрозай без доказаў, без ніякіх фактаў, просто так. Але для палітычнай барацьбы такія метады не з'яўляюцца выключэннем. Таму тэма прысутнічала заўсёды, просто пра яе выказваліся па-рознаму, часам больш актыўна, часам больш рэзка, на розных узроўнях. Той самы і Наўседа там по праекту новага пашпарта новай Беларусі таксама было вельмі шмат увагі да гэтай тэмы. Таму я б не сказаў, што гэта з'яўляецца выключэннем, гэта новы этап у абмеркаванні таго, наколькі такая палітыка яна разумная і ці не варта штосьці пераглядзець. Просто цікава, спадар Валер, вось вы пражылі у Літве колькі, 3 гады, болей? Так, ровно 3 гады. А літоўскую мову вывучылі за гэты час? Не, гэта ганебна, канешне. Я да таго, што прэтэнзіі выказваюцца там Ціхановскай, Красулінай, вы дыпламат, чалавек, як так разумею, схільны да моваў, за 3 гады не вывучылі. Гэта што? Гэта как бы неразуменне патрэбы, там ці как бы такое стаўленне, ці няма часу. Вот у чым прычына? Па-першае, мы прыязджалі, вось я калі далучаўся да сяго этого працэсу, было сказано 3-6 месяцаў. 3-6 месяцаў. То есть ты прыязджаеш у краіну фактычна як такую доўгатэрміновую камандзіроўку на 6 месяцаў і ведаеш, што табе трэба мабілізавацца і зрабіць значны аб'ём працы, а пасля 6 месяцаў будзеш дома. То бок было такое адчуванне, што мы вельмі блізкія да таго, каб вярнуцца ў Беларусь. Не было намеру заставацца за мяжой працяглы час. Пасля гэта адкладаецца там на яшчэ паўгады, на яшчэ год і гэтак далей. І ты разумееш, што як бы ты да гэтага часу яшчэ нават не пачаў інтэграцыю ў гэтае жыццё, не будуеш нейкае новае жыццё за мяжой. Ты па-ранейшаму працуеш як у Беларусі, толькі знаходзішся не ў Беларусі. І, канешне, у мяне таксама быў найвастрэйшы просто дэфіцыт часу. Было вельмі шмат паездак, дзе я праводзіў час у Літве вельмі мала. А той кола камунікацыі, якое ў мяне было у самой Літве, яно абмяжоўвалася фактычна офісам ці беларускай супольнасцю, там проста зайсці краму і выйсці. Тут табе літоўская мова не надта патрэбная. Таму былі аб'ектыўныя прычыны. Гэта не здымае з мяне гэтай адказнасці за тое, што фактычна я не змог пачаць вывучаць літоўскую мову. Але калі б у мяне ўжо было стратэгічнае рашэнне пра тое, што я застаюся тут, я буду жыць тут, буду сваё жыццё ўжо звязваць з Літвой, то, канешне, гэта было б абавязковым дзеяннем для мяне пачаць вывучаць літоўскую мову. І на завяршэнне. Вось перад вами у нас была размова з Розай Турарбекавай, і мы закранули тэму яшчэ аднаго скандалу, звязанага з Байсол. І я не буду паглыбляцца і пераказваць, будзе час і жаданне паглядзець эфір, асабліва вось гэтую частку, это апошнія 2 пытанні у нашай размовы. І яна сярод іншага сказала, што тое, што адбылася з Байсолам і Стрыжаком, хаця б у такім стратэгічнай перспектыве павінна навучыць іншыя арганізацыі, што нельга ствараць такую сітуацыю, калі арганізацыя асацыюецца з імём аднаго чалавека. І, маўляў, гэта как бы такое іншым арганізацыям, якія таксама асацыююцца з імёнамі і прозвішчамі пэўных начальнікаў, кіраўнікоў, кіраўнічак і гэтак далей, как бы намёк, што гэта шлях да такога аўтарытарнага будаўніцтва сваёй структуры, трэба ад гэтага адмаўляцца. Так вось, ўсё ж таки вы таксама пазначылі, што тэма гэта важная. Так вось,
этыка дымсілаў і вось гэтае аўтарытарнае будаўніцтва структур, наколькі яно распаўсюджанае і пашыранае зараз у дымсілах? Так, сапраўды гэта сітуацыя даволі прыкрая сітуацыя навокал Андрэя Стрыжака. Многія з нас паважаюць яго, цэняць. Рэальна яго дзейнасць закранула інтарэсы многіх людзей менавіта ў станоўчым плане, але гэта таксама такі развіццё падзей, якое не сказаць, чтобы яно не было лагічным. І тут менавіта гэты інцыдэнт ён не з'яўляецца выключэннем. Цікава, што да мяне даходзіла інфармацыя пра тое, што штосьці такое адбываецца менавіта ў выкананні Андрэя. То бок інфармацыя хадзіла. Яна пацвердзілася на 100%. Тыя людзі, якія мне пра гэта расказвалі, фактычна яны казалі мне праўду. Цікава, што я чую і іншыя такія, даходзіць інфармацыі пра іншых людзей, якія знаходзяцца ў топе, просто на самай вярхушцы вось гэтага працэса. Я не ведаю, наколькі яны абгрунтаваны, але тым не менш, я думаю, што кожны з нас, хто размаўляе з іншымі актывістамі і актывісткамі, можа атрымаць гэты зрэз інфармацыі пра тое, што адбываецца менавіта вось на гэтым узроўні, этычным узроўні, калі казаць пра нейкія персанальныя адносіны з боку тых людзей, якія адносяцца да ўлады. Тут сапраўды пагаджуся з Турарбекавай пра тое, што ёсць персаналізацыя такая, і гэта персаналізацыя часам пачынае злівацца з палітызацыяй гэтых людзей. Бо гэта не проста, што у нас ёсць лідар, і гэты лідар наш твар, наша імя, і мы за ім ідзем. Пачынаецца бранзавенне, такі працэс таго, што вось гэты чалавек для нас это абсалютны лідар, мы не можам его крытыкаваць, хто крытыкуе, той апрыоры адносіцца да рэжыма, той наш вораг. І гэта ўжо нездаровая абсолютна сітуацыя. Да этычных праблем, і гэта насамрэч таксама, прызнаюся, хоць гэта гучыць можа пра самого сябе, але ў офісе я не адзін раз задаваў пытанне пра тое, што ў нас ёсць праблемы з этыкай прыняцця рашэнняў, што не заўсёды ў нас вытрымліваюцца гэтыя стандарты, што не ўлічваюцца гэтыя важныя моманты. Застаюцца праблемы з празрыстасцю, застаюцца праблемы з тым, як мы размаўляем са сваімі партнёрамі, як мы выконваем абавязацельства. Я кажу тут пра апазіцыйных палітыкаў. Пытанне фінансавай празрыстасці – гэта ўвогуле тэма, якая ніколі не сыходзіла з сацыяльных медыя. Людзі пра гэта вельмі шмат выказваліся заўсёды. Літаральна некалькі месяцаў таму Франак Вячорка у інтэрв'ю «Зеркала» расказаў пра тое, як я ніякім чынам не спрычыніўся да пашпарта Новай Беларусі, да праекта, як я шмат часу згубіў для поспеху гэтага праекта. Я пасля ў адказе для «Зеркала», які распрацоўваўся досыць доўга, то бок там вельмі адказна паставіліся да гэтай тэмы журналісты, сярод іншага я расказаў, што некалькі разоў я звяртаўся да Святланы Ціхановскай, да Франака Вячорка з просьбай раскрыць даныя пра тое, якія фінансы выдаваліся на праект пашпарта Новай Беларусі. І я сказаў у тым тэксце, нічога я ад іх не атрымаў. То бок была адмова ці было ігнараванне гэтай просьбы. Гэта ненармальна, таму што я кірую гэтым праектам, я з'яўляюся сузаснавальнікам офіса Святланы Ціхановскай, а разам з самой Святланы Ціхановскай, і мне адмаўляюць у доступе да такіх важных даных. Цікава, што гэта не прывяло да нейкай цікаўнасці з боку сродкаў масавай інфармацыі. Ніхто не пайшоў у офіс спытацца, а чаму так, як так атрымалася. Бо ёсць канкрэтныя людзі, якія прымалі такія рашэнні. І такіх этычных правалаў я бачу вельмі шмат у дэмакратычным руху. Это тое, што падрывае давер, это тое, што забірае у людзей энергію, это тое, што прымушае людзей часам закрывацца. Бачым нават таксама, што ёсць нейкія прыкметы страху. Мы не можам выступаць супраць офіса, таму што офіс як бы гарант нейкага руху наперад. Магчыма, гэта адмоўна паўплывае на фінансаванне нашай ініцыятывы. І атрымліваецца, што мы за 5 гадоў прайшлі шлях, дзе мы апынуліся ў той самай Беларусі, дзе людзі баяцца лішні раз выказаць сваё меркаванне ці адстаяць сваю пазіцыю, бо баяцца таго, што на іх можа рухнуць нейкі
раяль у выглядзе франка-вячоркі ці яшчэ чаго-небудзь, што можа падарваць іх доўгатэрміновыя інтарэсы. Таму з этыкай сур'ёзныя праблемы. На гэта трэба звяртаць увагу, трэба гэта абмяркоўваць. І гэты інцыдэнт вакол Андрэя Стрыжака, ён па-свойму з'яўляецца такой лакмусавай паперкай, такім індыкатарам таго, што справы зайшлі досыць далёка. Дякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, але перш чым мы завершым, я хацеў бы, па-першае, перадаць падзяку усім тым, хто далучыўся да збора на лекаванне нашых ваяроў, байцоў палка Кастуся Каліноўска. Нам пішуць: сябры, дзякуючы ўсім вам, усяго за адзін дзень сабрана больш за палову неабходнай сумы для нашых параненых ваяроў. Выказваем вам велізарную падзяку і заклікаем працягваць. Я далучаюся і да гэтых падзякаў, і да гэтага закліку. Спасылачка на збор ёсць у нас у апісанні. Калі ласка, калі ёсць у вас такая магчымасць, далучыцеся і падтрымайце гэты збор. Ну і я, дзякуючы Валерыю Кавалеўскаму, яшчэ раз нагадаю пра сацыяльныя сеткі агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. І, дарэчы, не зусім персаналізаваная структура. Апроч гаспадара Валерыя мы ведаем яшчэ як мінімум Антона Пенькоўскага, які таксама прыходзіць да нас на эфір. Ну і такім чынам подписывайтеся на сацыяльныя сеткі агенцтва, каб атрымліваць інфармацыю, дзе, што і як яны робяць. Ну а каб чуць вось гэтыя нашыя развагі, справаздачы і аналітыку ад Валерыя Кавалеўскага, калі ласка, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте падабайкі, націскайце на званочак, далучайцеся таксама да падтрымкі нашага каналу. Ну і да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.